Вітаночки, мои сябры, мы з вами зноўку ў Construction Simulator. Ставьте падабайку, подписывайтесь, а мы хутка пачынаем, пакуль што глядзіце адбілку. Мы з вами будзем сёння рабіць вельмі незвычайную пабудову. Я зараз вам гэта пакажу. Я тут вось вошкаўся па гэтай мапе і знайшоў вось такую штуку. Рыбная ферма. Хачу, вось адразу, без усялякіх пытанняў. Давай сюды, хачу гэтае рабіць. Паколькі нам не трэба лётаць туды і падпісваць нікуды дамову, нам трэба, па-першае, будзе на экскаватары туды і прывезці будзе яшчэ нейкія матэрыялы. Так, што мы для гэтага будзем рабіць? Па-першае, выйсці адсюль. Па-другое, сесці ў экскаватар і тэлепартануцца адразу на месца нашай працы, каб пачаць ужо яе. Я спадзяюся, гэта так і будзе працаваць. Нягледзячы на тое, што вось гэтая штука ў нас даволі далёка, як бачыце, нам нічога пацвярджаць не трэба. Будзем, карацей, пачынаць, як заўсёды, пад добрую музыку. Паехалі. Ось так павінна гэтае выглядаць, а? Як вам мой прафесіяналізм? Мне падаецца, я проста стаў сапраўдным экскаватаршчыкам. Хоць ты зараз ідзі і атрымлівай нейкія там правы, якія патрэбныя для таго, каб кіраваць сапраўдным экскаватарам. Гэта я, вядома, жартую, але, як кажуць, у кожным жарце ёсць толькі кавалак жарта, правда? Мне падаецца, мы зараз будзем яшчэ і капаць не толькі траншеі, але і вадаёмы гэтыя, бо мы ферму для рыбы. Так, зараз мы будзем весці трубы і ўсё астатняе, што ад нас патрабуецца, а перад гэтым мы усталюем кран. Вось ён наш цудоўны кран, выходзім. Нам трэба зараз взяць доўгі прычэп, з'ездзіць у краму, купіць усё неабходнае.
Добра, зараз мы яшчэ перамясцім гэтыя 2 мяшкі. 4 мяхі. 4 мяхі, якія ў нас тут ёсць. І потым трэба будзе бульдозерам папрацаваць трошачкі на зямлі. Давай спачатку мяхі. Звычайна тут пакідаем, ляцім адразу за бульдозерам у нас на склад. Тэлепартуемся, вядома. Усю, музыку на ўсю, пагнали. Цудоўненька, цудоўненька, нават не прыйшлося до конца ўсё дарабляць. Няблага ўсё і так выглядае. Хоба, і само выраўноўваецца. Так, я не ўпэўнены, што ён нам патрэбны, але ўсё ж такі пакінем яго вось тут акурат. Тут месца ёсць, бачыць, паміж гэтым бункерам нейкім і навесам. Так, сыходзім сюды, і ў нас наступная распакоўка тых мяхоў, якія мы тут і пакінулі. Так, першыя 2. Гэта гравій. Вы сур'ёзна? Мы прывезлі у мяхах гравій? Я першыня такое бачу перад сабою. Так, ну зараз у нас шмат пагрузкі, таму ляцім у кран і пачынаем. Так, выдатна. Выдатна атрымалася. Я б сказала, амаль што цудоўна. Калі так можна сказаць, для працу на кране. Усё, нам трэба зараз укампактаваць, дарэчы, вось гэты гравій. А для гэтага мне спатрэбіцца асабліва цікавая прылада тыпу вось гэтага церачэдзя. Ось ён. Супер. Ён. Пераносімся адразу на месца працы і трамбуем.
Усё, готовая справа. Ізі-пізі, як кажуть у нас у Беларусі. Так, сюды вось да гэтых камелькоў. Давай, спыняйся уже, выходь. Так, распаковка наступная. Тут каменьчыкі павінны з'явіцца. Во, бачыце, яшчэ канструкцыя гэта, а тут вось у гэты блакітны, гэта каменьчыкі, плітка. Так, ну трэба заліваць бетон, а дзеля гэтага ў мяне ёсць цудоўная прылада. Зараз мы яе возьмем. Сюды хадзі, нешта ў мінулы раз не атрымалася на ім пакатацца. Затое ў гэты раз усё будзе зроблена як належыць. Ну што, працягваем пад добрую музыку. Don't you go. You make my every cell flow, my every breath slow and cold. Yeah, that's how you make me feel I'm yours. You bring me up when I hear only radio static. Play me a song on repeat. Right now, you hit me like chemicals. I doubt I'm ever gonna let you go. To come down feels like a bitter antidote. Never let go, never let go, no. Right now, hit me like chemicals. Right now, never gonna let you go. To come down like a bitter antidote. Never let go, never let go. Выдатна. Усё, мы залили бетон. Мне падаецца, больш нам не спатраць, што не так. Куда ўсё так, чаго так? Усё, звольнілі месца гэтае. Перацягнуліся сюды. Мне падаецца, вось тут будзе выдатна. Пачакаеш, калі што. А не дачакаешся, то і халера з ім. Так, пайшлі. Зараз будзем плітку. А дакладней казаць, каменьчыкі вось гэтыя пліткападобныя укладаць. Сюды. Першы ёсць, другі таксама аўтаматычненька. Глядзіш ты, як у нас усё хутка. О! Сцены. Трэба будзе заліваць, але спачатку мы, як і належыць, перацягнем усе пакункі. Давай. You hit me like chemicals. I doubt I'm never gonna let you go. To come down feels like a bitter antidote. Never let go, never let go, no. Right now, you hit me like chemicals. I doubt I'm never gonna let you go. To come down feels like a bitter antidote. Right now, hit me like chemicals. Right now, never gonna let you go. To come down like a bitter antidote. Выдатненька. Зараз троху прыбяром, выйдзем з гэтага крану, распакуем гэтыя пакуначкі, пакладзем цэглу на сцены, я так мяркую, правда ж? Так, ёсць такое. Вось тут яшчэ у нас два пакункі. А гэтае самое будзе. А вось гэтае мы зробім. Выдатненька. Так, звольніць. Дарэчы, а чаму? Ага, о, з'явілася. Давай. Вось так. Супер. Ну, а зараз трэба бегчы ў нас у бетонавоз наш і запоўніць бетоном вось тыя дзве формы. Вось, а то потым ужо павернемся і пакладзем цеплаізаляцыю.
Так, выдатна, хуценька адбылося, трэба, каб ён пастаяў там, і зараз пакладзем гэтыя паконачкі. Вось так, добра, падмурак у нас уже забяспечаны. Далей, бетонная конструкция. Бетонная конструкция, 2 паконачкі уперед. Так, ужо хутенька, і трэба гэтае таксама распакаваць. Звычайна яно само ў нейк аўтаматычна распаковвалася, а зараз, гляжу я, трэба бегчы туды-сюды, ўсё, працягваем нашу працу далей. Так, цудоўна. Цудоўна, ўсё ўклалі, я бачу, што трэба зноўку заліваць бетон. Гэта азначае, што гэта не дах, дзіўна. То бок другі паверх яшчэ тут будзе. Давай сюды і заліваемся. Так, добра. Ён застаецца тут. На усялякі выпадак, бо бачыце, знянацку то спатрэбіўся яшчэ раз. Так, зараз нам трэба перанесці што? Ізаляцыю. Цеплаізаляцыю. Усё, паляцелі. Так, усё перанеслі. Адразу трэба неяк трапіць. Бачу, там ёсць сходы. Ну. Так, по сходах, тихо. Ось так, выдатна. Усталёўваем. Так. Пабеглі усталёўваць, пераносіць. І мяркую, гэта будзе апошняе, не? Бо да халеры ўсяго трэба перанесці. Добра, музыка, як заўсёды, добры настрой. Давай. I was going to write you a letter. When I turned the page, I'd have the courage, yeah. And it's tough to let go even after all of this time. You are the reason why I'm fucked up, was drugged up. I lucked out 'cause I believed in all those lies. That you loved me, you never loved me. I don't know how to accept that what you did still cut. Ладятненько, цудоўненько, прыгоженько, выходим, зноўку лезем наверх і распаковываем вось гэтыя прылады, паконкі нашыя, цэглы, цэменту. О, мы уже наближаемся до сканчэння будовы. Гэта ўжо бачна. Так, гэта ёсць, бэлькі усталёўваем.
А слухайте, знутры гэта выглядае выдатненько так. Мне падабаецца. Добра. Далейшыя нашыя дзені якія? Нам трэба перанесці зноўку 2 пакуначкі. Гэта параізаляцыя? І уцяплитель. Ну, усё, давай. And I still see you smiling when you said to me, "Don't be a crybaby." And I've been told that you moved on, even though I still feel the echoes. I'm fucked up, and I can't love myself now. I live like I owe these lies, and I'm not enough, though you're not enough. I just want to shout it. Так, выдатненько. Я бачу, у нас яшчэ 2 пакуначкі засталіся, якія чакаюць на свой час. Так, а нам пакуль што трэба ўкласці дах. Так, то бок мы яго зараз сфармавалі. Ты што, пенай, ці што? Мы яго зараз сфармавалі, заізалявалі, ізалявалі. А зараз мы будзем укладаць на яго гэтую чарапіцу. Выдатна, прыгожа выглядае. Ці хацеў бы я, каб на маёй хаце было такое? Так, я б хацеў. Чарапіца на даху выглядае проста цудоўна, нібы яна там заўсёды была. І павінна быць, дарэчы. Карацей, трэба зараз прыбраць нашу сраку адсюль. Вось адную гэтую штуку перанесці, а другую куды цікава. Ну, зараз даведаемся. Давайте пакуль што першую перанесем. Так, перанеслі. Распакавалі. Так, ух ты, гэта што такое? Ну-ка. Гэта нейкія сходы такія дзіўныя? Сур'ёзна? Далёка не прыбіраем, бо на досведзе ўжо. Трэба будзе зараз, мне падаецца, усталёўваць вось другі паверх гэткіх сходаў металічных. Так, акуратна уваходзім на другі паверх. О, дзякуй Богу, гэта было не яшчэ адныя сходы. Хова! Пабеглі, нам трэба прыбраць наш кран. У бок, я так мяркую. Так, зразумела. Нам трэба пракапаць зараз толькі. Ого! Вось гэта дык справа, цікава. Вельмі незвычайны праект, зусім незразумела пакуль што ўсё. Давай. Хачу, уперад. Was it all in vain? My world revolved around you, now it's trapped inside the pain. Maybe I should stay in the dark after you had it to a place so far away. All those crazy thoughts are going through my mind. A part of me I can't escape. Our love was so sublime. It doesn't make no sense if you're not here again. If the only one who's gone will be there for me to say, we'll come back to the end.
Як заўсёды, апошняя праца гэтая, яны вельмі доўгія. Так, нам трэба зараз прывесці гравій, засыпаць усё гэтае ў 3. Ужо зненацку з'явілася 3 чамусь, а не 2. Ну няхай. Так, скласці па-першае экскаватар. Па-другое, паставіць яго ў бяспечнае месца, каб ён не перашкаджаў нічому, а гэта менавіта тут і будзе. А па-трэцяе, нам трэба будзе зараз на нашым цягачы катерпілеры цудоўным прыгожанькім сюды прывесці шмат гравію і размеркаваць яго на дне вось гэтых вось водасховішчаў. Так, дзе мой прыгожанькі, любіменькі, вось як. Акурат на ім мы зараз будзем тэлепартавацца на вось гэты, напрыклад. Так, будзем сюды за гравіем, а потым ужо ўкладаць яго, дарэчы, вось у нашым працоўным месцы. Па добрую музычку паехалі. Ну вось, нарэшце, зараз мы ўсё гэтае скінем, што ў нас ёсць у нашым кузаве. Каб з сабою не вазіць, нічога тут не пакідаць. Каб усё запрацавала як мага найлепш у нашым вадасховішчы. Цудоўна, усё. Назіраем, так, ёсць. 2 ёмістасці нейкія ёсць. Я мяркую, што тут будзе расці вялікая рыба, правда? А вось у тых 2, якія мы з бетону залівалі, то там павінны расці малёк. Вось тут маю на ўвазе, вось тут павінны вырастаць малькі, а потым іх вось сюды перакідваюць, каб яны вырасталі ў вялікую рыбіну. Так, добра, у нас ёсць 2 нейкіх танка. Іх трэба перанесці. Пры гэтым пры ўсім у нас няма крану. Нам трэба цягнуць сюды кран звычайным, жоўтенькім. Я маю на ўвазе вось гэтага. Вядома, мы на ім таксама туды тэлепартнемся. Вось так. Так, адзінае толькі прыйдзецца недзе ўсё ж такі тут станавіцца, правда? Хаця, з іншага боку, лепш за ўсё стаць вось на тым баку, правда? Каб яна адразу нам не перашкаджаў. Бо прыйдзецца потым прыбіраць гэты кран, каб у залік наша задачка пайшла. Во, я маю на ўвазе вось тут стаць. Цудоўна. Гэта ж вось гэтыя танкі 2 перанесці трэба. Гэтыя 2 блакітныя ёмістасці. Так. Добра, пад музыку працягваем працаваць. Хуценька ўжо завершым гэты праект. Усё? Гэта нават хутчэй, чым я сабе уяўляў. Бяжым, трэба паглядзець на вынікі нашай працы ўсё ж такі. Як мне падабаецца гэты будынак, я б сабе такі пабудаваў і жыў бы ім. А тут, бляха, для фермы нейкай пабудавалі гаспадарчую будоўлю. Ці не цудоўна гэта выглядае? А вы толькі паглядзіце на гэтае. Гэта не проста ферма рыбная. Гэта яшчэ і зона адпачынку.
А навошта човен тут поставілі? Тут же ж такі маленькае водасховішча. Гэта нават цяжка возерам назваць. Але ўсё ж такі паставілі. Дзеўчыну пасадзілі нейкую, там сядзіць сабе, адпачывае. Слухайце. Слухайце, бляха-муха. А ні кропелькі не пашкадаў. Дарэчы, зялёны там з'явіўся яшчэ нейкі. Ні кропелькі не пашкадаў, што мы зараз мы гэтыя вось выбралі сабе ў якасці задачы. Цудоўна. А мне, дарэчы, больш падабаўся ён, калі з цэглы быў зроблены, а не абтынкаваны вось гэтай белай тынкоўкай. Такое сабе рашэнне дызайнерскае. Давай, падымайся вось да гэтых. Ну, сядзяць, адпачываюць, тыпу каву п'юць, правда? Нават не толькі каву, а хутчэй за ўсё сок нейкі. Клас. Хачу сабе такое самае. Ну вы паглядзіце толькі на гэтае. А ў човен можна залезці неяк? Не, нельга. Чамусьці нас сюды. Так, бяжым назад. Бяжым назад. Ну вось неяк так. Вось неяк так. Я спадзяюся, вам вельмі спадабалася. Мне спадабалася на 110%. Вось калі б узяць проста добрую працу ці выдатную працу, это 100%, то вось гэта 110%. Вельмі прыемна было пабачыць менавіта такую забудову. Вось гэтыя возеры, вось тыя вось для малькоў басейны, няхай гэта будзе. Але супер, я задаволены, супер задаволены, спадзяюся, вы таксама. На гэтым усё. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Мы з вамі пабачымся ўжо хутка ў наступных відэа і на стрымах, а пакуль што ўсім пакуль.